Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. Кіраўнік МАГАТЭ Рафаэль Гросі прыляцеў у Беларусь. У межах візіту ён плануе наведаць атамную электрастанцыю ў Астраўцы. У Менску Гросі правёў сустрэчу з Александром Лукашэнкам, падчас якой дыктатар запэўніў гендырэктара МАГАТЭ, што Беларусь можа гарантаваць ядравую бяспеку, а таксама не мае плану захопліваць Чарнобыльскую АЭС. Паводле Лукашэнкі такія чуткі нібыта распаўсюджвае Украіна. Кажучы пра БелАЭС, якую ў межах візіту павінен наведаць Гросі, Лукашэнка назваў яе самай сучаснай і бяспечнай атамнай станцыі ў свеце. Паведамляецца, што Гросі і іншыя чальцы арганізацыі дадуць ацэнку сітуацыі на АЭС, а таксама правераць выкананне рэкамендацый у эксплуатацыі аб'екту. У паведамленні падкрэсліваюць, што візіт у нашу краіну адбываецца ў час, калі МАГАТЭ надае вялікую ўвагу забеспячэнню ядравай бяспекі ў рэгіёне. Астравіцкую АЭС падключылі да сеткі 4 гады таму. З таго часу яна неаднаразова прастойвала, а ў 2021 яе адключалі ад сеткі ажно 8 разоў. Прокурор Міжнароднага суда ў Гаазе пацвердзіў атрыманне звароту о прыцягненні Лукашэнкі да адказнасці. Учора матэрыялы аб злачынствах рэжыму ў гэтую інстанцыю перадала Літва. У паведамленні Карымгана адзначаецца, што сам факт звароту краіны-удзельніцы рымскага статуту не ёсць падставай для пачатку расследавання. Аднак прокурор пацвердзіў, што суд вывучыць запыт і вызначыць, ці ёсць падставы для крымінальнай справы. Сцвярджаецца, што пачынаючы з красавіка 2020 года і прынамсі з 1 траўня 2020 года часткова працягваюцца дагэтуль злачынствы супраць чалавечнасці, уключаючы дэпартацыю, пераслед і іншыя бесчалавечныя акты, якія былі здзейснены супраць цывільнага насельніцтва Беларусі на загад высокапастаўленых беларускіх палітычных, праваахоўных і вайсковых кіраўнікоў, і што частка гэтых злачынстваў была ўчыненая на тэрыторыі Літвы. У Мінску аднавілі рэгістрацыю для індывідуальных прадпрымальнікаў. Паслуга не працавала з тэхнічных прычынаў больш за 3 гады. Пра гэта паведамілі ў мінскім гарвыканкаме. Рэгістраваць індывідуальных прадпрымальнікаў у Мінску перасталі 17 жніўня 2021 года. Аднаўленне рэгістрацыі супала з пачаткам новых абмежаванняў, якія рэжым Лукашэнкі наклаў на прадпрымальнікаў. Згодна з новым законам значна скараціўся спіс відаў дзейнасці, якімі могуць займацца ІП і самазанятыя. Сярод іншага цяпер ім забараняецца арганізоўваць святы. Тым, хто не трапляе ў вызначаны пералік, прапаноўваюць спыніць працу альбо перааформіцца ў юрыдычную асобу да канца 2025 года. Таксама з 1 кастрычніка ўрад абавязаў рамеснікаў і самазанятых рабіць пенсійныя адлічэнні ў фонд сацыяльнай абароны насельніцтва. Мінская міліцыя ўзялася за квадробераў. Сілавікі адсправаздачыліся, што вылічылі дзіцёнка, які, хаваючыся за маскай катан, залез на дах аўтамабіля. Ім аказаўся непаўнагадовы гімназіст адной з сталічных установаў. Аўтамабіль, на якім сядзеў малы, належаць ягоным бацькам. У міліцыі паведамілі, што правялі з імі прафілактычную размову, а таксама распачалі дадатковую праверку гэтай справы. Раней у сілавым ведамстве заявілі, што будуць расцэньваць паводзіны квадробераў, якія нібыта назаляюць грамадзянам, як дробнае хуліганства. Адказнасць паводле гэтага артыкулу наступае з 16 гадоў. А вось калі квадробер маладзейшы, пратакол могуць скласці на ягоных бацькоў. Не менш за 67 беларускіх пенсіянераў зазналі крымінальны пераслед. Праваабарончы цэнтр «Вясна» абнародаваў статыстыку рэпрэсіяў, прымеркаваўшы гэта да дня сталых людзей. Праваабаронцы адзначаюць, што пенсіянераў судзяць паводле шырокага спектру артыкулаў, ад знявагі Лукашэнкі да больш сур'ёзных здрады дзяржаве ці акт тэрарызму. Гэтак 20 гадоў калоніі прызначылі 63-гадовай Галіне Дербыш, якая праходзіць у справе Аўтуховіча. Жанчына мае анкалагічную хваробу і праблемы з сэрцам. Яшчэ адна зняволеная на 17 гадоў 69-гадовая Ірына Мельхер перанесла ў камеры гіпертанічны крыз. Паведамляецца, што да некаторых людзей сталага ўзросту прымяняецца і прымусовае лячэнне ў псіхіятрычным стацыянары. Гэтак такую захаду ўжылі да Руслана Зголіча, якога судзілі за знявагу Лукашэнкі і прадстаўніка ўлады. Расійскія вайскоўцы здзейснілі атаку на украінскі Херсон. Удар прыпаў на цэнтр гораду. Ёсць загінулыя і пацярпелыя. Паводле Херсонскай абласной пракуратуры загінулі як мінімум 7, 3 жанчыны і 4 мужчыны. Яшчэ 3 херсонцаў атрымалі раненні. У момант абстрэлу яны былі каля мясцовага рынку і прыпынку грамадскага транспарту. Паведамляецца, што пракуратура пачала досудовае расследаванне паводле факту парушэння законаў і звычаю вайны. Армія Ізраілю распачала наземную аперацыю на поўдні Лівану. У заяве вайскоўцаў адзначаецца, што мэтай рэйдаў сталі тэрарыстычныя аб'екты Хізбулы.
Паведамляецца, што гэта інфраструктура месціцца ў вёсках паблізу мяжы і стварае пагрозу ізраільскім паселішчам. Reuters з пасылкаю на ліванскія СМІ піша, што ў ноч на 1 кастрычніка Цагаль нанёс удар па лагеру цікачоў на поўдні Лівану. Паводле ізраільскай арміі мэтай атакі быў адзін з лідараў палестынскага руху брыгада пакутнікаў Аль-Аксы – Мунір Аль-Магдах. Гэта арганізацыя прызнана тэрарыстычнай у ЗША, Ізраілі і краінах Еўразвязу. У адказ на пачатак наземнай аперацыі хусіты здзейснілі шэраг удараў па ваенных аб'ектах у Тель-Авіве і Эйлаце з выкарыстаннем беспілотнікаў. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю каментаваць, ставіць лайкі і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя падзеі дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.